Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Ніла Гілевіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Давайте пачнем з біяграфіі. Я думаю, што кожны беларус ведае песню «А я лягу, прылягу, край гасцінца старога, на духмяны пагорак недаспелай травы». Вось гэта Ніл Гілевіч. Ягоная паэзія, яна настолькі спеўная, настолькі маляўнічая, што вось гурт «Сябры» спеў на слова Ніла Гілевіча лёгка зрабіўся хітом. Ніл Гілевіч, ён нарадзіўся ў 1931 годзе на Лагойшчыне, шматдзетнай сям'і. Пазней ён трошкі памяняў сваё імя, таму што ягоныя бацькі назвалі Нінел, як у гонар Леніна, проста наадварот, і змяніў на Ніл. Ніл мы таксама ведаем, што гэта скарочаная ад прарока Данііла. Данііл, вось Ніл. Ён, скажем так, вось з камуністычна на хрысціянскае, на біблейскае, больш дакладна, памяняў сваё імя. Ён скончыў сямігодку у вёсцы Гайна на Лагойшчыне. Пазней, пасля вайны ўжо навучаўся ў педагагічным тэхнікуме, быў выкладчыкам нямецкай мовы. Ён увогуле добра ведаў замежнай мовы, рабіў шэраг перакладаў у першы русславянскіх моваў: балгарская, сербская, польская, чэшская. Вось ён быў такім добрым спецыялістам. Пазней паступіў у БДУ. Скончыў БДУ, паступіў в аспірантуру, напісаў дысертацыю, абараніў дысертацыю на тэму паэзія маладняка, паэзія 20-30-х гадоў у Беларусі, вось гэты перыяд. Працаваў у БДУ на пасадзе дацэнта, пасля і прафесара, стаў народным паэтам Беларусі ў 1991 годзе, было прысвоена такое званне яму. Быў дэпутатам Верхоўнага Савета двух скліканняў, з 85 да 95 гадоў. Ён быў чалавекам, які вельмі моцна паўплываў вось на беларускую паэзію другой паловы 20 стагоддзя. Можна сказаць, што быў сярод топавых такіх беларускіх паэтаў. Вы папярэдзілі маё пытанне пра навуковую і грамадскую дзейнасць, таму зараз раскажыце пра любоў Ніла Гілевіча да беларускай мовы. Яна заходзіла якраз вось з навуковай яго дзейнасці. Ён не толькі пісаў дысертацыі, але ён і праводзіў такія даследаванні гісторыі беларускай літаратуры. Напрыклад, калі ён працаваў у БДУ, а ён выкладаў, ён даў шлях многім паэтам. Многія паэты проста выйшлі з ягонымі рэкамендацыямі, увайшлі ў саюз пісьменнікаў. А датычна грамадскай ягонай дзейнасці ён доўгі час, некалькі дзесяткаў гадоў быў сакратаром саюза беларускіх пісьменнікаў. Фактычна вось усе гэтыя творы другой паловы 20 стагоддзя праходзілі менавіта праз ягоныя рукі, таму што патрэбна была рэкамендацыя тады саюза беларускіх пісьменнікаў. І ў гэтым сэнсе ён удзельнічаў. А ўжо ў 89 годзе ён стаў старшынём таварыства беларускай мовы. І вось тут, падыходзячы ўжо да гэтага вашага пытання, трэба сказаць, што беларуская мова і лёс беларускай мовы былі адным з такіх найбольш такіх чулых момантаў, які ён перажываў на сваёй біяграфіі, і ён перажываў лёс беларускай мовы ў грамадстве. Ён быў адным з аўтарам законапраекту 90-го году пра дзяржаўнасць беларускай мовы. Таму тут, канешне, гэта было яму блізка, балюча, і разам з тым ён вельмі шмат зрабіў, каб беларуская мова ўмацавала свае пазіцыі. Найбольш значныя творы Ніла Гілевіча. Калі казаць пра найбольш значныя творы, то трэба, безумоўна, спыніцца на родных дзецях, раман у вершах «Родныя дзеці». Это такая эпапея. Ён пісаўся з 1972 па 1985 год. У гэты час у Ніла Гілевіча адбываюцца трагічныя падзеі ў ягонай сям'і. Памірае ягоны тата, у яго была анкалогія, гэта вось пачатак 70-х гадоў. Разбівае паралюш ягоную маму, яна ляжыць нерухома, яна не можа размаўляць, яна ў 78 годзе памерла. Ад хваробы сэрца памёр ягоны на 2 гады старэйшы брат, гэта 76 год,
Ну, на той момант Нілу Гілевічу, напрыклад, было 45 гадоў, ну, ж брату 47 гадоў. Пасля памерла ў 80-м годзе сястра, і вось на гэтым фоне ён піша, як важна ўвогуле міжасабовыя адносіны бацькоў з дзецьмі, дзяцей паміж сабой, братамі і сёстрамі, як важна вось гэта трымаць і не забывацца. Ён кажа, што наш век наогул вельмі тлумны, што ў тлуме мы забываемся пра блізкіх людзей, мы пакідаем іх без нашай увагі, а пасля шкадуючы не можам дагнаць, таму што чалавек сыходзіць, і ты ўжо нічога не можаш яму ні сказаць, ні зрабіць для яго, што бы хацеў, але ўсведамляе гэта чалавек толькі калі яго блізкі сыходзіць. Вельмі глыбокі раман, ну, варта з ім азнаёміцца. І яшчэ сказ пра Лысую гару. Вось такі ананімны, фактычна такі напаўдысідэнцкі твор у савецкія часы пра беларускіх пісьменнікаў, якія атрымалі лецішчы. Вось лецішчы на Лысай гары пачалі ў савецкі час даваць гэтыя лецішчы. Ён разам з Міколам Аўрамчыкам пісаў. І даваў характарыстыкі такія, што ну, нават інтэлігентны чалавек, калі ідзе справа пра асабістыя выгоды, то паводзіць сябе па-рознаму. Ну, там і гумарыстычны такі аспект, і такі глыбока філасофскі ёсць. Чытаецца вельмі лёгка. Увогуле паэзія Ніла Гілевіча, она лёгкая, спявучая, дасканалая, просто ну, лёгка запамінаецца, гэта вельмі добрыя вершы. Які след Ніл Гілевіч пакінуў у нашай культуры? Сотні вершаў. Там зборнікі вось паэзіі яго, там вось это адзін з апошніх такі роднасная ягоная, там дзе ён пісаў пра родную мову, родную культуру. Ён стварыў кніжку перакладаў са славянскіх моваў, дзесьці 400 вершаў пераклаў такіх, ну, са славянскай паэзіі. Быў узнагароджаны нават югаслаўскім ордэнам яшчэ вось у савецкі час. Стаў ганаровым грамадзянінам гораду Враца ў Балгарыі за пераклад балгарскіх паэтаў. Ён зрабіў Беларусь вядомай у свеце, ну, прынамсі ў славянскім свеце, таму што былі ўзаемныя пераклады, і ў Балгарыі, у Югаславіі пачалі перакладаць беларускіх паэтаў. І гэта, канешне, узбагачала нашу культуру і рабіла яе больш вядомай у свеце. Цікавы факт жыцця. Ён у канцы жыцця, як ён казаў, ён пачаў чытаць тыя кніжкі, якія не меў магчымасці пачытаць у маладосці. Казаў, што ў маладосці былі пэўныя кніжкі філосафаў, вялікіх культуролагаў, яны былі ў спецхранах. Ён кажа, я іх не мог прачытаць маладымі. Таму ўжо стары са слабым зрокам, але ўсё адно ён іх прачытаў. Ён кажа, я павінен навярстаць. І гэта мне вельмі імпануе ў ім. Пісаць вершы Ніл Гілевіч пачаў у 9 гадоў. Першы друкаваны твор з'явіўся толькі ў 1946. Чытанне паэзіі вялікіх дапамаглі Нілу Сымонавічу палюбіць родную мову, авалодаць багацейшымі скарбамі літаратуры і сказаць у ёй сваё паэтычнае слова. Рабі дабро, хоць нават коштам апошніх сіл, апошніх мук, і не пытай, каму, завошта, рабі, без просьбаў і прынук. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!